Першыя кадры вызваленых палітвязняў на свабодзе, а таксама падчас размовы са Святланай Ціханаўскай ужо зараз вашай увазе. Просто вы свободны. Я знаю, что это тяжело к этому привыкнуть. И потом, кто чувствует силу, вливаемся и дальше работаем, потому что еще 1000 людей там. Да? Вы как? Бодро, хорошо. Я сегодня, услышала Сергея. Нам точно иногда кажется, что людей настолько замучили там в тюрьмах, что будут выходить такие подорванные психологически, а в основном выходят заряженные дальше, вперед, бороться. Там есть, которые задавленные, там сидят еще. Там есть, которых и раздавили, они там сидят. Я знаю. Есть те, кто выходит в тяжелом состоянии. Поэтому люди разные. Если бы я была одна, я бы подумала, что это я уже где-то, что у меня какие-то необратимые уже. Ну, не вот так вот до последнего, знаете, хотя чтобы это было унизительно, неприятно. Да и шутки такие нестандартные. Нет, они еще достаточно корректны, они могут и похуже. До нашага эфіру далучаецца галоўны дарадца Святланы Ціханаўскай Франак Вячорка. Франак, добрый вечар, вітаю цябе. Добрый вечер. Ведаю, што яшчэ ў першай палове дня ты быў у Варшаве, але тэрмінова выехаў у Вільню, і вось мы бачылі таксама здымкі, дзе ты побач з вызваленымі палітвязнямі. Раскажы, калі ласка, як ты даведаўся пра тое, што ў Літву вязуць вызваленых людзей? Размовы пра гэта ішлі досыць даўно. Мы не ведалі, колькі вызваляць, каго вызваляць, але ў цэлым стараліся каардынавацца з амерыканскім бокам. В прынцыпе, гэта ж не адбывалася там цягам дня, тыдня, гэта некалькі месяцаў, і гэты працэс вельмі доўгі быў. І мы вельмі радыя, што вось гэтая камунікацыя, яна дала свой плён, што адбылося там пэўны час таму, пару месяцаў таму вызваленне амерыканскіх грамадзянаў плюс Кузнечка, а зараз вызваленне 5 актывістаў, палітзняволеных і Сергея Ціханаўскага. Ну і плюс замежных грамадзянаў, якія маюць альбо двойное грамадзянства, альбо знаходзяцца ў беларускіх турмах. Таму это вялікія вынікі. Мы вельмі ўдзячныя прэзідэнту Трампу, ўдзячныя дзярждэпартаменту, усім, хто спрычыняўся да гэта, але, безумоўна, еўрапейскаму звязу, і Літве, і Польшчы, якія таксама прыклалі намаганні да таго, каб гэтае вызваленне адбыліся. Сапраўды, сёння Кіт Келаг з візітам у узурпатара, і акурат у гэты дзень мы даведваемся пра вызваленне 14 чалавек з беларускіх турмаў. Франак, ці ўвогуле беларускія дэмакратычныя сілы неяк удзельнічалі ў гэтых перамовах, не ведаю, можа, давалі нейкія парады амерыканскаму боку? Мы ж у пастаяннай каардынацыі, мы этим займаемся ўжо некалькі гадоў, і мы з дзяржаўным дэпартаментам камунікуем пастаянна. І ў пляне вызвалення, і спосабаў вызвалення, і з Келагам камунікацыя была раней, і з Крисом Смитом. Да это коммуникация штодзённая. Проблема ж была на баку Лукашэнкі, она застаецца на баку Лукашэнкі, што Лукашенко трымае вязняў як закладнікаў і не хацеў вызваляць. Но бачым, што зараз справа зрушылася з месца. Лукашэнку вельмі важна было атрымаць гэтую сустрэчу. І ён атрымаў сустрэчу з Келагам і ўзамен вызваліў вельмі важных людзей і важных палітвязняў. Таму сітуацыя, бачыце, развіваецца. Гэта той момант, якім трэба карыстацца. Мы будзем карыстацца. Сёння мы ў амерыканскай амбасадзе сустракалі нашых зняволеных. Таму, безумоўна, мы ў гэтым удзельнічаем, але асноўную працу зрабілі і робяць амерыканскія дыпламаты. Калі кажам пра далейшае вызваленне людзей, Святлана Ціханаўская таксама звярнула ўвагу, што вельмі радуецца вызваленню Сергею, але ўсё роўна будзе змагацца далей за вызваленне больш як 1100 беларускіх палітвязняў. Ці ёсць нейкія сігналы, нейкія паведамленні, што неўзабаве яшчэ людзі змогуць выйсці на волю? Будем спадзявацца, што гэта пачатак, што будуць новыя магчымасці, будуць новыя вызваленні. Мы чакалі сёння вызвалення таксама і Беляцкага, і Лосіка, гэта не адбылося. Я спадзяюся, што яны будуць вызваленыя наступнымі. І Марыі Калеснікавай таксама спадзяваліся. На жаль, гэта не адбылося, значыць, трэба працягваць дабівацца іх вызвалення, працягваць праяўляць салідарнасць, працягваць трымаць тэму палітвязняў на парадку міжнародным.
Мы ўдзячныя і Злучаным Штатам, і Еўрапейскаму звязу тое, што яны тэму палітвязняў скразной такой чырвонай ніткай праз усе свае заявы яны яе вядуць. Вызваленне, напрыклад, Ціхановскага сёння яно дапаможа прыцягнуць увагу да тэмы палітвязняў. Я ўпэўнены, на міжнароднай арэне мы сёння бачым, якая цікавасць да тэмы Беларусі зноў успыхла. Трэба гэтым карыстацца. Так, абсалютна. Я таксама бачу загалоўкі і ў польскай прэсе, і ў замежнай, і сапраўды Беларусь зноў на парадку дзённым. Франак, вось ёсць гэты дыялог. Спецпрадстаўнік прэзідэнта ЗША прыехаў у Менск. Ці гэта сведчыць, што ўсё ж такі, ну, так ці інакш, але трэба спрабаваць далей уступаць вось заходнім краінам, заходнім дзяржавам, Злучаным Штатам у далейшы дыялог з узурпатарам для таго, каб дасягнуць у тым ліку і добрых рэчаў для беларусаў, для вырашэння пэўных беларускіх пытанняў. Слухайте, праблема, што Лукашенко не хоча дыялогу. Ён ведае ён выдатна ведае, што трэба зрабіць, каб змянілася стаўленне да Лукашэнкі. Гэта спыненне рэпрэсіяў, гэта вызваленне людзей з турмаў. Але мы бачым, што Лукашенко гэтага не робіць. Гэты дыялог, гэтая камунікацыя працягвалася досыць даўно і працягваецца. Зараз Лукашенко на гэта саспеў. Гэта вынікі салідарнасці, і зменлівай геапалітычнай сітуацыі, і зменлівай сітуацыі на фронце украінска-расійскай вайны. Тут можа быць шмат фактараў, можна спекуляваць, чаму зараз Лукашенко асмеліўся на вызваленне людзей. Безумоўна, гэтая сустрэча, яна была важная таксама Лукашенку паказаць, што ён мае нейкую легітымнасць, нейкую суб'ектнасць. Але гэта тое, што гэта прывяло да вызвалення людзей, конечно, это вялікае дасягненне тут амерыканскай дыпламатыі. Таму што магло быць і так, што быў бы візіт і не было б вызвалення палітвязняў, калі б мы з вами не праяўлялі салідарнасць. Таму гэта вялікі поспех усіх нас, і трэба гэтым ганарыцца, просто трэба гэта працягваць. Але гэта місія гуманітарная ў першую чаргу. Я не бачу, што былі нейкія іншыя важныя дамоўленасці, акрамя вызвалення людзей. Таму калі мэта сапраўды вызваліць людзей, амерыканцы спрацавалі на выдатна. Франак, вялікі дзякую, што далучыўся да нашага эфіру. Перадай, калі ласка, усім вызваленым палітвязням, якія знаходзяцца цяпер у Вільні, віншаванне ад усёй рэдакцыі Белсату, таксама віншаванне для Святланы Ціхановскай, што ейны муж на волі. Франак Вячорка, галоўны дарадца Святланы Ціхановскай, быў з намі на сувязі. Уласна, на вызваленне свайго мужа Сергея Святлана Ціхановская адрэагавала ў сацыяльнай сетцы X, і яна падзякавала таксама прэзідэнту Злучаных Штатаў Амерыкі і амерыканскім чыноўнікам. Давайте паслухаем, маем цытату Святланы Ціхановскай. Мой муж Сергей на воле. Тяжко описать радость у моим сердце. Дякуй США, Дональду Трампу, Киту Келлогу, Джону Коулу, наместнику помощника дзяржсакратара Крыстоферу Смиту, дзярждэпартаменту і нашим еўрапейскім саюзнікам за ўсе вашыя намаганні. Але гэта яшчэ не канец. За кратамі застаюцца 1150 палітвязняў. Усе яны мусяць быць вызваленыя. Тым часам Джон Коул, намеснік спецпасланніка прэзідэнта ЗША ў справе Украіны Кіта Келлага, пракаментаваў вызваленне беларускіх палітвязняў. Давайте паслухаем. Мы толькі што вярнуліся з Беларусі з 14 людзьмі, якія цяпер вызваленыя з-за кратаў. Прэзідэнт Трамп падтрымаў гэтую паездку. Намеснік дзяржсакратара Лэндоў падтрымаў гэтую паездку, як і многія іншыя ў адміністрацыі. Цяпер ЗША моцныя, і мы можам рабіць такія рэчы. Я пачаў выбудоўваць адносіны з Лукашэнкам. Прыкладна 6 тыдняў таму мы вярнулі апошняга амерыканца, які утрымліваўся там. Гэтым разам мы вярнулі і вызвалілі 14 людзей з розных краінаў. Момант, які я асабліва запомніў, гэта калі пад'ехаў фургон з гэтымі 14 асобамі па адной з прасёлкавых дарог. Я адчыніў дзверы, і ўсе яны сядзелі з апушчанымі галовамі. Вось так. Яны не разумелі, што адбываецца. І я сказаў: вы вольныя. Некаторыя з іх размаўлялі па-англійску, зразумелі мяне і перадалі астатнім. Усё змянілася. Яны не ведалі, куды іх вязуць. Магчыма, думалі, што ў нейкае жудаснае месца. Іх прывезлі да мяне як сапраўдных зняволеных, з рукамі за спінай. Усё па-сапраўднаму. Але калі яны пачулі, што вольныя, яны ўзрадаваліся. Яны хочуць падзякаваць. І я таксама хачу падзякаваць прэзідэнту Трампу за ягонае лідарства і падтрыманне таго, што мы робім па ўсім свеце. Вызваляем людзей і паляпшаем іхнае жыццё. Менавіта гэта мы сёння і зрабілі.